Праз тое, што мой сын дасканала размаўляе па-англійску з амерыканскім акцэнтам, я часта чую: «Чаму ты жывеш у Польшы? Табе трэба пераязджаць у Канаду, ЗША альбо Англію». Чалавек становіцца такім вельмі захаплёным і эмацыйным. Гэта меншавартасць і ўяўленне пра тое, што англамоўныя краіны гэта рай на зямлі, прысутнічаюць заўсёды ў такіх беседах. Людзі паняцця не маюць, якія гэта краіны насамрэч. Усё, пра што яны ведаюць, гэта серыял «Сябры», «Макдональдс», «Каралева Елізавета» і цудоўнае, багатае канадскае жыццё. Я жыла ў Великабрытаніі, Ірландыі і ЗША, і мне там не спадабалася жыць. Большасць людзей ніколі не былі ані ў ЗША, ані ў Англіі. Нават калі яны туда паехалі, часцей за ўсё гэта турызм, і яны бачаць самае найлепшае. І яны вымушаны абапірацца на брэндынг папулярнасці. І мы ўсе ведаем, што англамоўныя краіны маюць каласальныя бюджэты, каб проста вадзіць людзей за нос.